Ваенныя гульні. Трэцяя частка. У кілю Форден доўга чакаў Куклінскага. Куклінскі не з'явіўся. Праз некалькі гадзін усхваляваны Форден вярнуўся на месца. Зноў без поспеху чакае ля рэстарана побач з ратушай і робіць выгляд, што чытае меню. Ён адыходзіць і мінае мужчыну ў дажджавым плашчы. І толькі тады разумее, што гэта Куклінскі. Ён вяртаецца. Куклінскі ідзе за ім. Форден вядзе яго ў гатэль, які знаёмы Куклінскаму з першага рэйсу. Нашы высновы супадалі з яго аргументамі, якія паўплывалі, што ён прыняў гэтае надзвычай цяжкае рашэнне — рызыкаваць жыццём і будучыняй сваёй сям'і. Ён зразумеў, што яго краіна ператворыцца ў попел у ядзерным галакосце, калі здарацца некаторыя рэчы. Палкоўнік Куклінскі, дарэчы, слушна зрабіў выснову, што пры нападзе адзіны шанец НАТО ў знішчэнні другога стратэгічнага эшалону, калі той будзе на маршы. Гэта было б масавае бамбаванне з паветра. У нас былі снарады і ракеты, сістэмы глыбокага ўдару, якія былі адумысна падрыхтаваныя да знішчэння гэтага другога стратэгічнага эшалону ў час маршу праз Польшчу. Заўсёды існавала канцэпцыя выкарыстання ядзернай зброі ў цэнтральнай Еўропе. Гэта не выклікала б абмену ядзернымі ўдарамі паміж ЗША і Савецкім Саюзам. Наша ядзерная зброя была вельмі дакладная, аднак яна несла неверагодныя знішчэнні. Мы былі перакананыя, што загіне шмат нявінных людзей. Не засталося б аніводнага горада, мастоў ці партоў. Нам трэба было заблакаваць дарогі, знішчыць іх. Аўтаматычна былі б знішчаныя ўсе галоўныя гарады, бо галоўныя дарогі, асноўныя кірункі руху ішлі па густа населеных абшарах. Самы просты спосаб заблакаваць дарогу — гэта знішчыць навакольны горад. Па Польшчы б адразу ўдарылі амерыканскія ракеты. Не па Савецкім Саюзе, а па сілах СССР і Варшаўскай дамовы, якія маршыравалі б на захад. Польшчу ды ўсходнюю Нямецчыну закранулі б найвялікшыя знішчэнні. Польшча і Чэхаславакія сталі б пустой, забруджанай зямлёй. Размова ідзе пра масавае забойства, генацыд. Вось такі быў бы маштаб. Загінулі б цэлыя народы. Całe narody mogłyby zostać zmiecione. Трывога, трывога. Набліжаюцца ядзерныя ракеты, спадар палкоўнік. У вас ёсць 10 секунд на контрудар. 6, 5, 4, 3. Менавіта гэта прымусіла яго сказаць: «Я мушу нешта зрабіць. Нехта павінен гэта затрымаць». Гэта ён і зрабіў, а ніхто іншы. Калі б дайшло да масавых ядзерных удараў, і былі б гэтыя косы, якія ён апісвае ўздоўж Одры ці Віслы, тады, без сумневу, насельніцтва стала б ахвярай. Ужо ёсць прыклад Чарнобыля. На вучэннях мы шмат разоў бралі пад увагу тое, што лінія Віслы і Одры была б тым месцам, куды б пасыпаліся атамныя ўдары. Была бы tą linią, na której by posypały się atomowe uderzenia. Майстэрствам было б выйсці з-пад ядзернага ўдару праціўніка.
Мы ведалі, што ён рыхтуецца да гэтага ўдару. Таму трэба было вывесці вайсковыя транспартныя самалёты, каб яны па іх не папалі. Нам сваім парадкам трэба было так ударыць, каб трапіць у праціўніка. Ракеты луналі б у паветры. Гэта, аднак, было нерэальна. Тады б не толькі Польшча зазнала б, але і Еўропа. Вайна не была непазбежнай. Ніхто не хацеў вайны. Усе яе баяліся. Існавала сапраўдная пагроза. Не толькі таму, што Савецкі Саюз мог у кожны момант ударыць па НАТО, але і з памылковай ацэнкі сітуацыі ці проста выпадкова. Шмат войнаў пачалося так. Такая колькасць узброеных людзей, якія стаяць твар у твар, гатовыя да атакі, гэта само па сабе небяспечна. Ён не казаў, што нам гэта пагражае. Дарэчы, выстаўленне такіх ацэнак не належала да яго заданняў. Зато ён ведаў, што калі праз савецкія агрэсіўныя планы пачнецца вайна, гэта будзе вайной для Польшчы. Ён сказаў неяк: «У мяне ёсць не толькі маральнае права гэта зрабіць, але гэта мой абавязак, інакш наступствы для Польшчы, для Еўропы і нават для свету будуць катастрафічныя. Я меў не толькі маральнае права гэта зрабіць, але і маральны абавязак». Robić to, co robię. Стаяць, хто вам дазволіў сюды ўвайсці? Я атрымаў пропуск з бюро пропускаў. Я здымаю фільм у гэтым будынку. Пропуск мне дала гэтая жанчына. Яна займаецца гэтай справай, бо гэта мой кіраўнік фільму. Пропуск сапраўдны. No pewnie. У 2006 я знаходжуся на тэрыторыі Міністэрства абароны Польшчы. Побач з польскім сцягам лунае сцяг НАТО. Упершыню я бачу мапы, якія рысаваў Куклінскі. Міністр абароны рассакрэціў іх праз 17 гадоў пасля знікнення камунізму і 2 гады па смерці Куклінскага. Пастаў іх туды. Добры дзень, спадар міністр. Калі ўпершыню я ўбачыў гэтую мапу ў вайсковых архівах у Рэмбартове, яна мяне моцна ўразіла. Мы бачым тут праўду ў версіі навучальнай, сітуацыю атамнай вайны ў Еўропе. Перад намі ўварванне, нібыта правакаванае войскаў Варшаўскай дамовы, ажно да водаў Атлантыкі. Мы бачым налёты заходніх стратэгічных бамбавікоў на Польшчу. Таксама атамныя ўдары, больш дакладныя, меншымі боегалоўкамі ракетаў НАТО, якія наносяць удары ўздоўж лініі рэк Одар і Вісла. Прайшло 32 гады пасля першага рэйсу, а я шукаю на ўзбярэжжы кіля месца, дзе спынялася легія. Памост. Пусты бераг. Ідучы слядамі Куклінскага, я думаў, адкуль чалавек бярэ сілы, каб пайсці супраць усіх. І любой цаной самотна імкнуцца паўплываць на лёс свету. Гэта павінна быць недзе тут. Тут дамок,
А вось тыя слупы. Там było lepsze. Які трэба мець характар, каб на гэта наважыцца? У гэтым архіве захоўваюцца папкі ўсіх польскіх афіцэраў. Папка Куклінскага была найсакрэтнейшай. Асабістая справа. У 13 гадоў у траўні 43-го майго сябра з усёй сям'ёй арыштавала гестапа. Я баяўся арышту ды ўцёк. Тады гестапа зладзіла ператрусу нас дома і падкінула 3 патроны пад падушку. За гэта схапілі бацьку, які не вярнуўся па сённяшні дзень. Тады мяне не было дома. Я быў у вёсцы Недабль. О, знак пагнуты. Нехта яго машынай пераехаў. Нічога не выйдзе. Спакойна, дамо рады. Мы пазнаёміліся на вакацыях у Недабалі. Яго нараджэнне і дзяцінства — гэта Варшава, габрэйскае асяроддзе. Гэта быў раён старога горада, і там было даволі шмат габрэяў. У яго ў двары было пароўну. I u niego na podwórku to było 50-50. Прысек памагаў габрэям тады. Гэта ніякая вялікая дапамога. Гэта ж хлопцы з аднаго двара. Калі іх забралі ў гета, хлопцы клікалі яго праз мур. Як ён мог не адгукнуцца? Па балясах сходаў яны залезлі на дах. Быў красавік, сонечны дзень, наколькі я помню. Хмара, як сёння, моцнае сонца і першыя стрэлы. Дым, агонь. Але ніхто не ведаў, што гэта паўстанне ў гета. Пазней, у час варшаўскага паўстання, я далучыўся да групы арміі краёвай, каб змагацца і адпомсціць за смерць бацькі. Пасля вайны я вярнуўся ў Варшаву. Мой дом быў разбураны, я паехаў у Вроцлаў. Мы сядзелі разам, нас было 5-6 чалавек. Ён расказаў мне пра свайго бацьку. Я расчуліўся, да таго ж я ставіўся да яго з вялікай сімпатыяй. Ён быў дзіця, яму мундур гарцара пасаваў. У яго быў дзіцячы выраз твару, і здавалася, што яму 16-17 гадоў. Ён расказваў мне, як ішоў за бацькам. Для яго гэта вельмі трагічная гісторыя. Ён часта плакаў. Адной з прычынаў, якая скіравала яго да нас, была чэхаславацкая справа ў 68-м годзе. Тады ён вярнуўся з В'етнаму. Яго скіравалі ў штаб варшаўскай дамовы для ўдзелу ў нападзе на Чэхаславакчыну ў 68-м. Куклінскі быў сведкам таго, як польская армія разам з сіламі варшаўскай дамовы ўварвалася ў Чэхаславакчыну. Я ў Празе, дзе сустракаюся з прадстаўнікамі дзвюх галоўных тагачасных фракцыяў у партыі ўлады. Адна хацела зменаў, другая не. Таксама я сустрэўся з чалавекам, які быў у апазіцыі да гэтай улады.
Тады ўзнялася хваля скончыць з рэшткамі сталінізму, з аўтарытарным рэжымам і пачаць дэмакратызацыю ўсёй сацыялістычнай сістэмы. Мы не выступалі супраць сацыялізму, але мы хацелі працаваць над яго дэмакратызацыяй. którego samego w sobie nie odrzucaliśmy, ale chcieliśmy pracować nad jego demokratyzacją. Тая сістэма прадэманстравала сваю няздольнасць рэфармавацца. Усё, што здарылася, пайшло насуперак волі кіраўніцтва партыі, якое імкнулася запабегчы тыя змены ды спыніць іх ад страху перад Брэжневым. I zahamować je ze strachu, ze względu na Breżniewa. Адначасна кіраўніцтва радавалася таму, што не было незадаволенасці з боку грамадства. Nie była zbyt surowa, Яго папулярнасць расла. a nawet rosła ich popularność. Ведені страны. Кіраўніцтва партыі проста страціла давер. prostu straciło zaufanie. Яны былі наіўныя ў тым, што хацелі і рабілі. Гэта была вялікая наіўнасць. Wielka naiwność. Гэта не была наіўнасць. To nie była naiwność. У такім разе трэба казаць пра наіўнасць усяго чэхаславацкага народу ды інтэлігенцыі. Strasznie naiwna. Мы цэлымі днямі разважалі над тым, прыйдуць ці не. To poczucie wolności Аднак było tak пачуццё uderzające, свабоды że так chociaż моцна rano do ачмурала, wieczora што ўвечары zastanawialiśmy, czy усе przyjdą. пагаджаліся, што не прыйдуць. Najczęściej wieczorem zgadzaliśmy się, że nie przyjdą. У сваім выступе прэм'ер Цырэнкевіч пракаментаваў падзеі ў Чэхаславаччыне, якія сцісла звязаны з праблемай нашай бяспекі і міру. Трэба паклапаціцца, гэтаксама як сям'я, якая сядзіць пры ложку хворага, каб ён ачуняў. Мы поўныя пэўнасці, як ратаўнік, які выцягвае з вады тапельца. Надыдзе час, калі хворы ўбачыць і зразумее, хто яго ратаваў, а хто хацеў зацягнуць у багну. Первоначально вхождение войск не планировалось. Спачатку мы не планавалі ўводу войскаў, але калі сітуацыя пачала разбівацца і яны сталі на парозе грамадзянскай вайны, тады трэба было прыняць пастанову. Наступствы вы ўсе бачылі. Мы с вами видели. У 68-м 960 мне ўдалося, хоць цяжка тут казаць пра ўдачу, я змог выканаць заданне і адным з першых увайшоў у Прагу. Мы з Куклінскім падрыхтавалі план уварвання польскага войска ў Чэхаславаччыну. Wojska polskiego do Czechosłowacji. Для мяне, як для камандуючага, праблемай было пераканаць і давесці да ўсіх камандзіраў, што мы ўваходзім са зброяй, але нам нельга ёй карыстацца. Z bronią, ale nie dla jej użycia. My po prostu jako żołnierze Зброя ў mamy нас tą broń. таму, што мы жаўнеры. У найгоршым сцэнары я не верыў, што мы ўвойдзем у Чэхаславаччыну. Ён быў больш скептычным, а я яго пераконваў, кажучы, што гэта немажліва. Заходзьце, калі ласка. Wejdźcie. To generał Гэта генерал Надзёвіч, які згадзіўся расказаць мне, што ён адчуваў як жаўнер чэхаславацкай арміі. Нам далі загад не выходзіць з казармаў ды не ўмешвацца, бо савецкая армія прыходзіць з дапамогай. Przychodzi tutaj z pomocą. Аднак мы ўсе ведалі, што гэта за дапамога. Цяпер пытанне, ці мусілі мы змагацца? Захад таксама адважна маўчаў. Я хачу сказаць, што Захад маўчаў, але яны даўно пра ўсё ведалі. Даброні ў іх папярэдзіў. Амерыканцы ў гэта не ўмешваліся. Што нам заставалася рабіць? Нам далі загад не ваяваць, заставацца на месцы і чакаць развіцця сітуацыі. Czekać na rozwój sytuacji. Но в основном Ogólnie mówiąc, У асноўным людзі разумелі, што войскі трэба было ўвесці. musiały być wprowadzone. Яны казалі, што добра зрабілі.
Калі б мы, Варшаўская дамова, марудзілі ў той час, мы б згубілі Czechosłowacczyну. Warszawski wówczas zwlekali, to stracilibyśmy Czechosłowację, a może i wszystkie państwa Układu Warszawskiego. Я ощущал это как Я ўспрымаў гэта як пазітыўны Czułem, że момант. to bardzo istotna chwila. Я адчуваў, што гэта вельмі важны момант, калі нашы дзяржавы аб'яднала Варшаўская дамова. Dlatego oceniam ją Адсюль pozytywnie. пазітыўная ацэнка. положительными. Wojsko zachowało się godnie. I nie było Войска żadnych паводзіла oporów, сябе годна. powiedziałbym. Не было ніякага супраціву. A jednocześnie Вялікай dużym падтрымкай для нас было стаўленне zachowanie нашага naszego грамадства. społeczeństwa, które żegnało Людзі z праводзілі нас з kwiatami. кветкамі. Potem, kiedy Калі войска wracaliśmy, вярталася, kiedy wracało людзі wojsko, шчыра również віталі witało нас. serdecznie. Нашы жаўнеры вярнуліся з Чехаславаччыны ў свае гарнізоны і часці ў Польшчы. У Зялёнай гуры ды іншых гарадах паўднёвай Польшчы іх чакаў сардэчны прыём. З гонарам і годнасцю яны выканалі цяжкую інтэрнацыянальную місію, баронячы сацыялістычную супольнасць там, дзе з'явілася пагроза. Na pewno na niego miała Чехаславаччына bardzo poważny wpływ. на яго вельмі Bardzo істотна głęboko паўплывала. przeżył. I zresztą Ён do гэта tego моцна wracał. перажываў. Do tego Ён да stanu гэтага wracał. не раз вяртаўся. Kolejna rzecz, która nas Чарговая zaciążyła, справа, якая на яго wydarzenia ўплывала, wydarzyły w 70 гэта падзеі на roku, ўзбярэжжы w wyniku у których było 70-м ofiar годзе, śmiertelnych. дзе былі смяротныя ахвяры. Ён вінаваціў Ярузельскага за тое, што той выдаў загад. У снежні 70-го на ўзбярэжжы прайшлі пратэсты, якія гвалтам разагнала войска. Гэтым разам польскае войска выступіла супраць свайго народу. Плач у цягніку. Людзі расказваюць пра шчэцінскія падзеі 70-го. Я быў у шоку, як усе, бо была страляніна. Людзі казалі, што стралялі з гелікоптараў. Усе пра гэта ведалі. Я вярнуўся дадому. Ён пагрукаў, я адчыніў дзверы. У кватэру заскоквае мой сябар-палкоўнік. Ён скінуў паліто ў калідоры і пабег далей. Прыкладна ў гэтым месцы ён мне кажа, што гэта навалач зрабіла. Потым бярэ цыгарэту, закурвае ды выходзіць на балкон. Ён пачаў расказваць, нібы справаздачу даваў з тых матэрыялаў, што былі ў яго кабінеце. Гэта былі сухія лічбы, колькасць забітых, параненых, лічбы выкарыстанай амуніцыі і ўсё. Усяго было паранена больш за 1160 чалавек, а загінула 44. Ён гаварыў пра сустрэчу са сваім калегам, які камандаваў і даў загад страляць. Ён запытаў яго, як ты мог так зрабіць, даць такі загад? Той кажа, Рысю, я не магу спаць, я ўсё бачу. Я ўсё гэта бачу, мяне ванітуе. Але што я мог зрабіць? Ja to wszystko widzę, ja torsji dostaję, ale co miałem zrobić? Co miałem? Што я мог зрабіць? Przeżywali to oficerowie. Афіцэры і жаўнеры Przeżywali to моцна тады перажывалі. Я гэта ведаў. gorzką świadomość. Але што цікава, Ale co jest як у час charakterystyczne, ваеннага że tak jak становішча, w stanie так і wojennym, тут ніхто tutaj не вагаўся. nie drgnął. Таварышы, працаўнікі, сябры, вы хочаце мець войска, якое будзе прызначаць уладу, прыводзіць да ўлады, як у паўднёвай Амерыцы альбо Афрыцы, урады палкоўнікаў ды генералаў. Мы ж другая армія Варшаўскай дамовы. Вы можаце ганарыцца намі з усяго сэрца. Наша армія дысцыплінаваная, ахвярная, ідэйная. Наш жаўнер будзе бараніць усякую народную ўладу, будзе бараніць разам з вамі. Партыю таксама будзе бараніць. Ён прыйшоў з наступнай прапановай. Я буду камандзірам групы супраціву. У мяне ёсць група афіцэраў, якіх падчас вайны ў Цэнтральнай Еўропе я мог бы актывізаваць у адпаведны момант. Мы будзем змагацца з Варшаўскай дамовай. Гэта вельмі шляхетная ідэя, але ўсё б скончылася трагічна, бессэнсоўна.
Мы яго пераканалі, што супраца з намі гэта шмат лепшы варыянт. Пастаўкі інфармацыі на захад дапамогуць запабегчы вайны і ўратаваць краіну. I o wszystkim z tym związanym. I tym sposobem, być może, zapobiec wojnie i uratować swój kraj. Пасля некалькіх гадоў гэтай тайнай дзейнасці Куклінскага выслалі ў Маскву на падрыхтоўчыя курсы. Так, дзе тут яшчэ палякі? Гэта кубінцы. Вось гэты Мурын камандаваў войскамі ў Кабіндзе, ў Анголе. Гэта вось яшчэ адзін паляк. А дзе Краўчыц? Гэта 75-й год? Так, 75-й. Я таксама быў у 75-м, там я з ім пазнаёміўся. Тут яго няма? Няма, бо тут толькі мы. Мы не хадзілі на курсы, а ён хадзіў. Мы былі студэнтамі, слухачамі, а яны ўжо працавалі. Мы імкнуліся ім спадабацца, каб нам далі добрае месца па вяртанні. Myśmy się starali przypodobać, żeby po powrocie dali nam jakieś dobre miejsce. Сапраўды, мы былі разам на аперацыйна-стратэгічным курсе ў вайсковай акадэміі імя Варашылава для вышэйшых кіруючых кадраў Варшаўскай дамовы. Наша група складалася з 10 чалавек. Абавязкам Куклінскага было рысаваць мапы, а мы рыхтавалі канспекты па-расейску. Улік паспяховасці слухача вайсковай акадэміі генеральнага штаба палкоўнік Куклінскі Рышард Станіслававіч. Што адчуваў Куклінскі ў Маскве, робячы ўсё тое, чым ён займаўся побач з галоўнай сядзімай КГБ, славутай Лубянкай. Калі абаперці локці на стале, паставіўшы рукі на шырыні плеч, потым дакрануцца рукамі да ілба, выйдзе 29 сантыметраў. Гэта пункт рэзкасці апарату. Куклінскі клаў дакумент, расстаўляў над ім рукі з апаратам, нібы штатыў, і рабіў здымкі. Tworząc w ten sposób statyw i po prostu Потым пераварчваў дакумент, узводзіў апарат і зноў пстрык. Што думаў Куклінскі, стоячы на Чырвонай плошчы? Куклінскага моцна кранула адна падзея, у якой ён браў удзел. Ён паказаў мне свой здымак, які быў зроблены тады, калі ён падаваў дакументы маршалу Кулікову і генералу Грыбкову пры падпісанні дамовы паміж генеральным штабам і Міністэрствам абароны Савецкага Саюза і Польшчы ў Маскве. Згодна з гэтай дамовай, савецкі генштаб мог мабілізаваць і выслаць на фронт польскую армію без ведама палітбюро камуністычнай партыі Польшчы. Bez choćby poinformowania biura politycznego partii komunistycznej w Polsce. А польскія афіцэры нават высокага рангу былі б проста сувязнымі. Яны перадавалі б савецкія загады. Przekazywaliby tylko sowieckie rozkazy. Былі такія дыскусіі ўнутры НАТО, што ў рамках Саюза павінны быць іншыя залежнасці, каб не адзін старэйшы брат усё вызначаў. Ішло пра тое, каб мы таксама бралі ў гэтым удзел. Гэта пашыралася. Працоўным органам быў генштаб савецкай арміі. Гэта было не самае аптымальнае змеркаванне. Так было напісана. Тэарэтычна на гэтым усё скончылася. Ён лічыў, што саветы змушаюць яго рабіць больш, чым ён можа вытрымаць. Ён адчуваў, што становіцца здраднікам, беручы ў гэтым удзел. Калі палякі хочуць зразумець, што кіравала Куклінскім, гэта ўсё тлумачыць. Wydarzenie wyjaśnia wszystko. Гэта быў шэры і пануры горад. Людзі ў цёмным адзенні,
Ludzie ubrani na ciemno, Не глядяць у patrzyli sobie вочы, w oczy. адчувалася незычлівасць. Nie odczuwało się życzliwości. To nie znaczy, że Гэта не ludzie nie chcieli значыць, być што людзі не przyjaźni, хацелі ale сябраваць, potrafili. яны не маглі. Przez wszystkie Усё lata наша naszego супольнае małżeństwa nigdy жыццё nie я byłam была włączona далёка w ад to, таго, czym zajmował się чым mój займаецца mąż. мой муж. Ale w Polsce Але ў musiałam Польшчы się я zaangażować. мусіла далучыцца. Mówiąc Пры spotkanie, сустрэчы звычайна, што людзі сядзяць і гутараць, як мы цяпер. ze sobą, tak jak my Гэтага teraz. ніколі не было. Nigdy tak nie było. Widywaliśmy Мы się z nim бачыліся w з ім przelocie, у żeby руху, wymienić каб przesyłkę. абмяняцца I пасылкамі і ўсё. powiedziałbym, У нас że нават не было mieliśmy магчымасці szansę się зірнуць на яго. Kiedy На byliśmy месцы na мы wyspie, заўсёды zawsze пільнавалі, rozglądaliśmy się, ці за czy намі jesteśmy сочаць. obserwowani. Мы вучыліся назіраць за тым, як яны сябе паводзяць, сочачы за намі, каб кантраляваць сітуацыю. Przecież gdyby cię Ён мог wezwał, паклікаць trzeba у było кожны być момант, gotowym і трэба z было быць pewnością гатовым, nie нельга ciężko было popełnić памыліцца. 8 lat Пасля po 8 гадоў rozpoczęciu супрацы з współpracy амерыканцамі Куклінскі назірае за польскім obserwuje уздымам polski і zryw прагай wolności. свабоды. Powstaje solidarność. Узнікае салідарнасць на чале з Лехам Валенцам. po sierpniu У жніўні 80-го па ўзнікненні салідарнасці я быў пэўны, што я не адзін. Не адзін я іду гэтым шляхам. Нацыя прагне вызваліцца з кайданоў накінутага чужынцамі камунізму. od okowów narzuconego z zewnątrz komunizmu. Цяпер я магу зрабіць больш для маёй краіны, для свабоды, Zrobić więcej dla чым mojej 9 гадоў таму. dla sprawy Памкненні wolności, людзей, niż mogłem не 9 толькі lat мае, temu. памкненні мноства людзей нараджаюць сілу нацыі, перад якой не мае сілы нават наймагутнейшая ўлада. Starań wielu ludzi rodzi się siła narodu, wobec której nawet największa potęga jest bezsilna. Так пісаў Tak палкоўнік pisał Куклінскі. Kukliński. Пачынаючы ад жніўня 80-го, Куклінскі інтэнсіўна працуе і закідвае CIA інфармацыяй пра дзеянні ўладаў Польшчы і варшаўскай дамовы. Варшава 26 кастрычніка 80-го году. З 22 кастрычніка на падставе сакрэтнага загаду мы пачалі рыхтавацца да ўвядзення ваеннага становішча на тэрыторыі Польшчы. Усе баяцца гэтага кроку. Сярод паінфармаваных людзей бытуе перакананне, што ваеннае становішча стане пачаткам канца. Я доўга шукаў генерала Паўлава. 11 гадоў з 73 па 84 ён быў кіраўніком прадстаўніцтва КГБ ў Польшчы. Мне казалі, што ён даўно памёр. Называлі нават канкрэтныя даты. Але я яго знайшоў. Прыехалі рэжысёр і аператар. Помніце, што ён не бачыць і не дачувае. Вам трэба мацней гаварыць. Добра. Добры дзень. Dzień dobry. Dzień dobry. Mocniej. Oczywiście, że śledziliśmy Мы sytuację вельмі bardzo уважліва uważnie. адсочвалі сітуацыю. Паводле ацэнак нашага кіраўніцтва, мы інфармавалі ў дастатковай ступені аб намерах і планах Валенцы, кіраўніка гэтага руху пратэсту. Przede wszystkim Wałęsy, przywódcy tego strajkowego ruchu. Бунтарь Валенса. Buntownik Wałęsa Бунтаўнік Валенца здумаў арганізаваць непарадкі на тэрыторыі Польшчы. Территории Польши. I zaczęliśmy z Wiktorem Kulikowym. Мы пачалі прыязджаць з Віктарам Куліковым на тыдзень-два ў Варшаву. Часта спыняліся ў Галінове альбо Рэмбартове. Вам знаёмыя гэтыя мясціны? Warszawskie okolice. Мы былі у Легніцы, назіраючы за ходам падзеяў. Sam Gierek. Сам Герек пры сустрэчы з нашымі прадстаўнікамі палітбюро прасіў не рабіць уражання ні ў якім разе, што Савецкі Саюз рыхтуецца да нейкіх дзеянняў, якіх і праўда не было. Przygotowuje do jakichś działań, Что Советский Союз готовится, których w rzeczywistości nie było. которых на самом деле не было. Но в то же время он сказал, что Ale jednocześnie Аднак ён казаў, што трэба трымаць у рамках Валенцу яго агрэсіўную правую апазіцыю, правых экстрэмістаў. opozycji, tej prawicowej, ekstremistycznej jej części, провести, należy przeprowadzić Дзеля гэтага трэба правесці манеўры на мяжы Польшчы. это была Гэта была просьба польскага кіраўніцтва. Польша стоит
Polska znajduje się na Польшча ляжыць на галоўным кірунку. У выпадку вайны праз Польшчу праходзяць усе камунікацыі на захад. na wypadek wojny в случае войны и так дальше. przechodzą przez Polskę. У нас были У созданы нас былі запасы матэрыяльныя рэзервы ўздоўж маршрутаў, на маршрутах, где можно было Gdzie można było дзе можна было zatankować заправіцца і гэтак далей. и так paliwo дальше. i tak dalej. Поэтому W związku z Таму tym, мы не маглі дазволіць, чтобы Польша by Polska каб wycofała Польшча się z выйшла układu з варшаўскай дамовы і перайшла ў НАТО. wstąpiła do NATO, я свое Гэта моя думка. nie wolno było dopuścić. Co się planuje w grupie Што плануе аператыўная група генеральнага штабу ў справе мажлівага вайсковага ўварвання СССР? З сорамам мушу сказаць, што нічога. На маю думку, калі не зменіцца кіраўніцтва Міністэрства абароны, расейцам будзе вельмі лёгка, легчэй, чым у Чэхаславаччыне ў 68-м, пераняць вайсковую ініцыятыву ў Польшчы. У першыя дні снежня ў Маскву да вышэйшага камандавання варшаўскай дамовы запрасілі першага намесніка генштабу генерала Купалоўскага. Маршал Агаркоў, тагачасны кіраўнік генштабу, паінфармаваў яго пра вучэнні варшаўскай дамовы на тэрыторыі Польшчы. Нам перадалі мапу з раёнамі канцэнтрацыі войскаў, якія павінны былі ўвайсці ў Польшчу. Гэта была калька, гэтак званы аляк, які ён прывёз з Масквы ў штаб. Можа, у Купалоўскага было нешта такое. Можа, у генштабе савецкай арміі. Але аб'яднанае камандаванне варшаўскай дамовы, якое ўсё каардынавала, такой мапы не мела. З тых матэрыялаў, з якімі мы пазнаёміліся, мы ведалі, што рыхтуюцца да нападу. эту Рэкагнасцыроўку праводзілі камандзіры савецкіх і чэхаславацкіх дывізіяў разам з генераламі. Я падкрэсліваю, з польскімі генераламі арміі. вместе с генералами Wraz z generałami, podkreślam to, wraz z polskimi generałami. Вы гаварылі паміж сабой, што здарыцца, калі яны ўвойдуць. Я не помню такіх размоў. Вас цікавіць, ці мы збіраліся арганізоўваць тут супраціў? Не помню такой размовы. А былі размовы, што трэба падпарадкавацца і супрацоўнічаць з імі. Такіх размоў мы таксама не вялі. Вельмі пільна. 4 снежня 1080 году група войскаў, якая ўвойдзе ў першай фазе, будзе складацца з 18 дывізіяў. Польскае войска дадаткова далучыць 4 дывізіі. Дата пераходу польскай мяжы 8 снежня. Кіраўніцтва генштабу спешна рэалізуе планы ўводу войскаў. Генерал Сівіцкі пад ціскам сваіх намеснікаў спрабаваў змусіць міністра абароны стрымаць амбіцыі хаўруснікаў. Але перапалоханы міністр не хацеў нічога чуць. Джек Стронг.